Усім доброї раніцы, з вами Ілля і гэта канал Чарападаван. І як заўжды я буду аглядаць мінулы тыдзень і магчымасці на наступны тыдзень. Спачатку якія навіны 5 мая. Не магу паказаць, які гэта быў дзень нядзелі. Але 5 мая адбылася такая навіна, што рэзервны банк Аўстраліі падняў ужо стаўку на 25 базісных пунктаў, што паказвае, што інфляцыя ўжо павышае гэтыя рызыкі да зніжэння эканоміцы навогуле. І першы банк, які ўжо падняў ставку, гэта Аўстраліі. Таксама можна чакаць, што другія банкі могуць таксама з-за нафты падымаць стаўкі. Таксама 5 мая адбылося ў Румыніі цікавае, нельга казаць, што цікавае, але падзея, што праеўрапейская кааліцыя страціла ўладу пасля вотуму недаверия, таму ў еўразоне, еўразвязі таксама не ўсё так гладка, як хацелася быць. Паглядзім, куды гэта будзе далей развівацца. У Венгрыі ўлада змянілася ў больш праеўрапейскую, у Румыніі у адваротны бок. Неяк усё будзе. І апошняе, што цікавае, што 7 мая суд у ЗША прызнаў тарыфы, якія былі введзены новыя пасля таго, як Верховны суд адмяніў тарыфы, таксама прызнаны незаконнымі. Таму цікава глядзець, як гэта ўсё адбудзецца. Мы ведаем, што ўжо часы не да закону у Амерыцы, але ўсё ж такі суд спрабуе неяк у рамках трымаць Трампа. І цяпер можна перайсці да тэхнічнага агляду. Як заўжды, два таймфреймы. Справа стратэгічны тыднёвы, злева тактычны дзённы. Знізу комба OSMI індыкатар, чорная лінія MACD, аранжавая лінія сігнальная лінія MACD і сам індыкатар OSMA. Зялёныя слупкі растуць, чырвоныя падаюць. З гэтым проста. Асноўны графік. Дзве злізгальныя сярэднія, павольная сіняя і хуткая чырвоная. Пад зонай каштоўнасці я маю на ўвазе зону заключную паміж гэтымі дзвюмя злізгальнымі сярэднімі, што актыў справядліва ацэнены. Таксама ёсць канал, які пабудаваны на адлегласці 3 ATR ад павольнай злізгальнай сярэдняй. У гэтым канале часта прыблізна 95% часу знаходзіцца цана. І таксама я маю 3 колеры свечак. Гэта імпульсная сістэма Элдера. Зялёныя забараняюць прадаваць, сінія нічога не забараняюць і красныя забараняюць купляць. На гэтым навогуле ўсё. І можна перайсці да першага інструмента. І першым гэта еўра-долар, як заўжды. На тыднёвым графіку бачна узыходны тренд. Нічога пакуль што не змянілася. І зялёны колер, адскок ужо ад MACD. Пасля гэтай карэкцыі я б чакаў, што будзе далей рост еўра-долар. Таму купляць рана, прадаваць не трэба. Ідзем далей. S&P. S&P я не ведаю, чаму расце. Да, зараз сезон справаздач, як мы ведаем. Многія кампаніі добра паказваюць прыбыткі і гэтак далей, і S&P расце, але я б быў насторожаны. Зараз узыходны тренд на тыднёвым аглядзе і вельмі дорага на абодвух таймфреймах, таму проста далей. NASDAQ таксама вельмі дорага на абодвух таймфреймах. Узыходны тренд. Што б я казаў, што калі
Цана вышэй гэтага каналу гэта ўжо паказвае нейкую манію, эйфарыю, што рынок ужо не ведае, што тварыць, і я б чакаў, што калі людзі знаходзяцца ў нейкім такім стане, гэта ўжо безрассудства і можна чакаць, што штосьці адбудзецца. Не так часта навогуле яно трапляе за гэты канал Трэатэр, калі мы крыху паглядзім на мінулае. Апошні раз вышэй гэтага канала быў 20 год. Але зразумела, гэта было пасля ковіда. Перад ковідам было і пасля. Таму гэтыя выбухі яны насцярожваюць. Але пакуль што пакупак няма, продажаў няма, ідзем далей. NASDAQ, DAX. DAX Нямецчына не ўсё так добра. Як і раней, гэты ўзровень штосьці трымае, і штосьці трымаецца на гэтым узроўні. Таму зараз узыходны тренд, колер зялёны, крыху дорага, але невыразна, што будзе, таму нічога не рабіў. Ганконг, я гавару, што можна разглядаць пакупкі на гэтым тыдні. Таксама магчымасць была навогуле панядзелак. Я не злавіў гэтую магчымасць, нічога страшнага не адбылося. Зараз крыху дорага на абодвух таймфреймах, можна таксама пазначыць наступны тыдзень. Ідзем далей. Японія. Таксама узыходны тренд, вельмі дорага, нейкая эйфарыя таксама ў Японіі. Таму проста далей. Біткоін, як і чакаў, пасля гэтага скок адбываецца прыблізна на гэтым узроўні. Яшчэ сыходны тренд намінальна, таму што спецыяльныя сярэднія перасекліся ўніз і не перасекліся ўверх. І ўжо на гэтым тыдні свечка можа закрыцца вышэй. Павольнай спецыяльнай сярэдняй, што можна паказаць, што спрабую аднавіць гэты тренд, але я б чакаў, што недзе да нуля можа дайсці на некалькі наступных тыдняў MACD, і потым будзе падзенне далей уніз. Але я магу, як і ўсе, ашыбацца. Але пакуль што для мяне гэта сыходны тренд, і яшчэ трэба чакаць, як закроецца гэты тыдзень. Можа яшчэ яно пойдзе ўніз, таму гэта яшчэ нічога не паказвае. Але зараз крыху дорага на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Таму калі хтосьці жадае, можа чакаць крыху ніжэй, каб купляць, але я пакуль што насцярожны па крыпце. Ідзем далей. Эфірыум штосьці падобнае, але калі біткоін ужо спрабуе і тэстуе закрыцца вышэй павольнай спецыяльнай сярэдняй, то эфірыум такога яшчэ не робіць. Таму эфірыум знаходзіцца недзе ў зоне каштоўнасці на тыднёвым і амаль што ў зоне каштоўнасці на дзённым. Таксама, калі хто жадае, можа спрабаваць, але на мой погляд гэта не трэба. Золата, узыходны тренд, золата выглядае ўжо добра. Нейкі выбух уніз, пін-бар, адскок. Зараз золата ў зоне каштоўнасці на тыднёвым і таксама крыху вышэй зоны каштоўнасці на дзённым. Выглядае так, што можна пазначыць на наступны тыдзень, што гэты тренд не зломлены, гэтая карэкцыя, да, яна яшчэ адбываецца, але можна заўважыць, што апошнія часы яна не даходзіць да нуля і проста расце. Таму можа аказацца, што гэта ўжо дастаткова была карэкцыя і можа аднавіць рост золата, таму чакаем, пазначылі для назірання. Срэбра, узыходны тренд таксама, як і па золату, таксама карэкцыі, але у адрозненне ад золата ўжо крыху даражэй на абодвух таймфреймах, там проста далей. Медзь, узыходны тренд, проста дорага на абодвух таймфреймах, таму далей. Паладзіум. Паладзіум знаходзіцца ў карэкцыі па MACD. Я таксама пазначаю паладзік амаль што кожны тыдзень, каб купляць. Але я чакаю, калі гэтая карэкцыя скончыцца, каб не купіць занадта раней. Гэта звычайна сложна спрагназаваць гэты час адскоку, але можна неяк планаваць, што гэты тыдзень выглядае яшчэ не як лепшая магчымасць для пакупак.
Але навогуле танна на тыднёвым, танна на дзённым і па ладзе і па MACD на тыднёвым амаль што ўжо да нуля. Таксама можна глядзець на наступным тыдні, які колер будзе свечак на дзённаму графіку і тады купляць. Газ, сыходны тренд, сіні колер на абодвух таймфреймах. Не бачна ніякага прыгожага паттерна. Просто окей, таму не ведаю, я пішоў далей. Нафта. Па нафты штосьці адбываецца далей. Узыходны тренд, дорага на тыднёвым, крыху танна на дзённым. Мы пазначалі, што можа быць дывергенцыя і нібыта штосьці адбываецца. І на гэтым тыдні нафта закрылася сінім колерам. Здесь была прыблізна дывергенцыя, і таму я б казаў, што тэхнічна выглядае так, што ўсё дрэннае з нафтай у мінулым і наперадзе штосьці должно адбыцца, што нафта будзе падаць. Я заўсёды я не ведаю, якое гэта будзе сабыце, але гэта так выглядае тэхнічна. Таму таксама можна пазначыць нафту для назірання. Таму што калі нафта ўпадзе, гэта значыць, што нейкія акцыі могуць таксама расці на гэтых навінах. Таму нафта пакуль што ўзыходны тренд, але выглядае так, што можа адбыцца ўжо нейкі разварот. Робуста. Сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах. Не бачна ніякага паттерну, просто далей. Так, кава арабіка. Сыходны тренд, танна, чырвоны колер, просто далей. Какава. Какава ўжо адскочыла без мяне. Кожны тыдзень я назіраў і спазніўся. Зараз ужо добры адскок, окей на тыднёвым, дорага на дзённым, ужо можна чакаць, што хаця не было ніякага паттерна прыгожага, можна заўважыць, што ўжо спроба пасля гэтай карэкцыі па MACD адбываецца пасля перасячэння сігнальнай лініі. Таму я б чакаў, што можа адбыцца нейкая карэкцыя к узроўню 3600 і потым працягнуцца спроба на ўзыходны тренд. Таму пакуль што чакаем, нічога не робім. Apple. Узыходны тренд, вельмі дорага, нічога не робім, просто далей. Amazon таксама ўзыходны тренд, дорага на абодвух, нічога не робім, просто далей. Google узыходны тренд, эйфарія, вельмі дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таксама просто далей. Microsoft, сыходны тренд, у зоне каштоўнасці штосьці на абодвух таймфреймах. Навогуле окей для пакупак, але не ведаю. Я не ведаю, якія драйверы ёсць у Microsoft для таго, каб выбухнуць. Да, Microsoft гэта буйны манапаліст у свеце софтвэ, але дастаткова ці гэта каб ён рос далей, незразумела. Tesla таксама выглядае, як гэтая дывергенцыя карэкцыя скончылась па MACD, добрая справаздача, адскок, дорага на абодвух таймфреймах, просто далей. Мета, сыходны тренд яшчэ адбываецца, танна на абодвух таймфреймах, чырвоны колер, просто далей. IBM, сыходны тренд, сіні колер, танна на абодвух таймфреймах. Я пазначаў, што магла бы адбыцца нейкая дывергенцыя, але яна не дайшла да гэтага ўзроўня. Я пазначу, як заўжды, IBM. Мне спадабаецца IBM, таму я кожны тыдзень яго пазначаю. Autodesk, сыходны тренд, карэкцыя скончылась сігнальнай лініі MACD перасекліся. Окей, у зоне каштоўнасці на тыднёвым, крыху даражэй на дзённым. Была гэтая дывергенцыя крыху раней.
Навогуле выглядае окей. Можна таксама пазначыць, але невідавочна Кока-кола. Узыходны тренд, спажывецкія тавары, усе спажываюць добра. Узыходны тренд, дорага нічога не робім. Procter Gamble. Я трымаю сыходны тренд. Зараз незразумела, што будзе, ніякага паттерна не бачна. Просто трымаю далей. Была добрая магчымасць недзе здесь закрыць, чым я не скарыстаўся, і зараз выглядае так. Таму нічога таксама пакуль што не робім. First Solar. Сыходны тренд, але свечка закрылася вышэй зоны каштоўнасці. Ужо дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таму добрая таксама была справа здача. Без нас расце, ідзем далей. JP Morgan Chase. Цікава, пасля гэтай карэкцыі і дывергенцыі па MACD выглядае як нейкая зацяжная карэкцыя, таму пакуль што нічога не робім. Чырвоны колер, не зразумела, што там. Pfizer. Пасля гэтай дывергенцыі выглядае як сыходны тренд. Загіб на тыднёвым аглядзе, таксама танна на дзённым, хаця выглядае як добрая справаздача, таму пакуль што нічога не робім, проста ідзем далей. Cisco System. Узыходны тренд. Дорага на абодвух таймфреймах, таксама проста далей. А TNT пачынаецца сыходны тренд, танна, чырвоны колер, проста далей. Альтрыя. Добрая справаздача, рост і потым падзенне. Зараз яшчэ ўзыходны тренд, дорага на тыднёвым, танна на дзённым, нічога не бачна, проста далей. Netflix. Сыходны тренд, нічога добрага не адбываецца. Была гэтай дывергенцыі, пасля ёй Netflix падае зноў. Зараз танна на абодвух таймфреймах, але чырвоны колер забараняе штосьці рабіць. Walt Disney. Сыходны тренд, але зараз выглядае як адскок і спроба закрепіцца вышэй. І зараз ужо дорага, каб купляць, таму проста далей. Nestlé нейкі бакавік, флэт. Танна на абодвух таймфреймах, чырвоны колер, проста далей. Airbus. Сыходны тренд. Разнабаковая справаздача адбылася 2 тыдні таму. Зараз у зоне каштоўнасці на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Што можна заўважыць, што гэты пін-бар нейкі, які не дае расці ўверх. Таму я б чакаў, што можа быць яшчэ нейкі час бакавік. Хаця можа ўжо і тренд, таму што на дзённым гэты хай быў перабіты і можа аднавіцца. Але будзем глядзець, пакуль што не бачна, што рабіць. Consol. Сыходны тренд, танна на абодвух чырвоны колера, проста далей. SAP. Танна, чырвоны колер. Цікава, што абарончая вытворчасць на гэтым тыдні падае. ThyssenKrupp. Узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах. ThyssenKrupp расце, нічога не робім. Kratos Defense. Сыходны тренд, таксама абарончая вытворчасць, танна на абодвух, але сіні колер. Дывергенцыя не адпрацавала, мы бачым, што пайшло ніжэй без адскока. Siemens. Узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама пакуль што нічога не робім. Siemens Energy. Таксама узыходны тренд, вельмі дорага, таксама пакуль што нічога не робім. Ідзем далей на гэтым. ASML. Добры тренд, магутны, расце далей, вельмі дорага. Карэкцыя пакуль што не бачна. Хаця яна неяк была на мінулым тыдні, але ўсё роўна было крыху дорага. SAP. Я на гэтым тыдні крыху ніжэй недзе дакупляў SAP, таму што я купіў вельмі дорага. Зараз зрабіў дакупку, але гэта не выглядае як добрая дакупка, таму што яшчэ тренд сыходны. Лінія MACD пачынае перасякаць сігнальную лінію, але не было ніякага прыгожага паттерна на гэтым тыдні, быў крыху раней.
І на гэтым я вырашыў дакупляць, што быў паттерн. Выглядае як зральная не зральная, а лінія MACD сігнальная ўжо зблізілася з лініяй MACD, таму я чакаю, што ўжо можа адбыцца адскок. І таксама была не такая ўжо дрэнная справаздача. Таму ідзем далей. Але зараз купляць, калі хтосьці жадае, трэба чакаць, каб лінія не лінії, а колер на дзённым графіку дазваляў. Далей Infineon Technology, заходны тренд, вельмі дорага просто далей. І адзін сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым, пока нічога не бачна, просто далей. ST Microelectronics, заходны тренд, вельмі дорага на тыднёвым, на дзённым, таксама просто далей. B Semiconductor, таксама заходны тренд. Калісьці я шукаў гэтую магчымасць, каб купіць у мінулым годзе, і з мінулага года можна было б добра падрасці. Але гэта ўсё если ды кабы. Ды калі. Таму просто дорага, ідзем далей. Amadeus IT Group, сыходны тренд, танна на тыднёвым, дорага на дзённым, таксама перасячэнне сігнальнай лініі MACD. Пакуль што нічога не робім, ідзем далей. Quanti Group, сыходны тренд, танна, чырвоны колер, просто далей. Prosus, сыходны тренд. Танна, паттерна не бачна, ён не адпрацаваў, таму таксама далей. Hermes, таксама я дакупляў на гэтым тыдні. Што адбываецца па Hermes? Сыходны тренд яшчэ, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Але мне спадабалася, што здесь нейкае двойное дно. Гэты пін-бар, і выглядае так, што ніжэй ўзроўня 1600 цана не жадае ісці. Здесь выглядае як магчымая дывергенцыя. Таму я паглядзеў на гэта, і выглядае добра. Таму дакупляў. Хто жадае, можа таксама спрабаваць. Я б казаў, што вот этот паттерн выглядае цікава і вельмі танна. Ад узроўня каля 3000 каштавала, зараз амаль што 1700, напрыклад. Гэта карэкцыя 45%, што добра для пакупак. Heineken, сыходны тренд, танна, пакуль што паттерна не бачна. Мог бы быць здесь, але крыху не дайшоў. Там таксама далей. British American Tobacco, заходны тренд, але карэкцыя па MACD ўжо адбываецца нейкі час пэўны, амаль што год. Чырвоны колер просто далей. Zalando, сыходны тренд, танна на абодвух, чырвоны колер, дрэнныя справаздачы. Нічога тут не зробіш, просто далей. CD Projekt, заходны тренд, амаль што ў зоне каштоўнасці на тыднёвым, танна на дзённым, таксама пакуль што паттерна не бачна, нейкі флэт пасля буйнага росту. Зараз я б яшчэ чакаў. TSMC, заходны тренд, дорага на тыднём, дорага на дзённым. Таксама просто далей. Nintendo я трымаю, сыходны тренд. Сігнальная лінія MACD яшчэ не перасекліся, чаго я чакаў. Была дрэнная справаздача. І зараз танна на абодвух таймфреймах, сіні колер, але гэта дывергенцыя не адпрацавала. Таму тэарэтычна яна можа адпрацаваць, калі на наступным тыдні будзе нейкі выбух на гэты ўзровень, і цана закроецца выше гэтага ўзроўня. Але гэта ўжо такое. Таму я б нічога не рабіў, калі ніхто не трымае. Sony, сыходны тренд, танна на абодвух. Sony выглядае крыху лепей, таму што здесь, калі заўважыць,
Здесь невыразна, таму што OSMA не знаходзіцца ніжэй, чым здесь, але MACD, карэкцыя па MACD нейкая адбываецца, і гэта паказвае, што гэты разварот можа адбыцца недзе прыблізна на гэтым узроўні, можна таксама пазначыць на наступны тыдзень. Водафон. Узыходны тренд, вельмі дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, проста далей. Nokia супер дорага. Узыходны тренд, такая ж нейкая манія. Таму нічога не робім, ідзем далей. І Ericsson крыху лепей, тым, што бліжэй к зоне каштоўнасці, але таксама дорага на абодвух таймфреймах, ідзем далей. BMW, сыходны тренд. Танна на тыднёвым, дорага на дзённым. На гэтым тыдні была справаздача, але нельга казаць, што вельмі добрая. Таму штосьці адбываецца. Volkswagen, я гаварыў, што выглядае як добрая дывергенцыя. І што зараз мы бачым, што пасля гэтай свечцы 7 мая, у чацверг, можна ўжо купляць. Навогуле зараз выглядае таксама, што адбыўся гэты адскок, зараз у зоне каштоўнасці. Справаздача была дрэнная, але не ведаю, чаму яно павінна расці. Менавіта штосьці было у справаздачы, што ўсё у будучыні будзе лепей. Калі жывеш у Нямецчыне, то чуеш, што нейкія заводы закрывае Volkswagen. Таму не ўсё так добра, але гэтая аптымізацыя, магчыма, дазволіць перажыць гэты час. Pony AI, сыходны тренд, танна на абодвух, але без паттерна я пакуль што не купляў. Трэба глядзець за навінамі, што адбываецца, ці смаглі яны запусціць у Еўропе, ці нет. Bayer, сыходны тренд пачынаецца, яшчэ карэкцыя па MACD, танна, проста чакаем. BASF, сыходны тренд, дорага на тыднёвым, танна на дзённым, высокая MACD, таму проста далей. PNB Paribas, узыходны тренд, дорага на абодвух, проста далей. Social General, узыходны тренд, MACD высокая, я б чакаў карэкцыю, але навогуле каля зоны каштоўнасці амаль што на абодвух таймфреймах навогуле окей. Louis Vuitton, сыходны тренд, адскок. На гэтым тыдні бачна, што, як мы і планавалі, адбылася карэкцыя, і было б добра купляць адразу пасля закрыцця вышэй гэтага ўзроўня, але гэта не адбылася ў аўторак, гэта адбылася ў сераду, і зараз прыблізна на гэтым узроўні. Louis Vuitton выглядае таксама добра, як і Volkswagen. Штосьці адбываецца. Пасля Hermes. Але Hermes выглядае як адскок, і Louis Vuitton выглядае таксама як, магчыма, адскок. Pernod Ricard, сыходны тренд, алкаголь, як мы ведаем. Пакуль што танна, але паттерну не бачна, проста далей. Roche Bobois, я трымаю гэтую пазіцыю навогуле ўжо доўга. Што бачна? Сігнальная лінія MACD перасеклася, паттерн на дывергенцыю быў, але гэты ўзровень усё яшчэ не перабіты. Таму можна пазначыць на дакупку для мяне, але я б нічога не рабіў, калі вы не трымаеце гэту акцыю. Sanofi выглядае таксама не лепшым кандыдатам на штосьці. Сыходны тренд, вельмі танна на абодвух, чырвоны колер. На гэтым тыдні былі дывідэнды, і пасля гэтага Sanofi падае ніжэй, але дывідэнды былі окей, добрыя. Таму яно амаль што перакрывае гэты
убытак па Sanofi, то, што яны выплацілі як дывідэнды. Чакаем, нічога не робім, ідзём далей. Value нейкі флэт, крыху дорага на абодвух таймфреймах, таму далей. Capgemini сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Таксама я пазначаў на мінулым тыдні, можна пазначыць і на гэтым. У зоне каштоўнасці нейкі патэрн быў, можа гэта дно якое. І таму што здесь таксама больш 50% адбылася карэкцыя. Thales. Сходны тренд, танна на абодвух проста далей. Банка Santander узыходны тренд, крыху дорага на абодвух таймфреймах, таму таксама пакуль што далей. Novartis сыходны тренд, пачынаецца карэкцыя па MACD, танна таксама далей. ABB узыходны тренд вельмі дорага, таму проста далей. Svenska Handelsbank сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым. Патэрна не бачна, таму я проста бы далей. Game Workshop узыходны тренд, вельмі дорага на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, таксама пакуль што проста далей. Банка DCBDL нейкі флэт, нейкая рознабаковая справаздача, таму і дорага, таму проста далей. Swedbank таксама узыходны тренд, каля зоны каштоўнасці, усё добра са справаздачай. Што не добра, так гэта то, што гэтая карэкцыя па MACD яшчэ адбываецца, але можна пазначыць, можа яна ўжо скончылася і адбудзецца гэты разварот аднаўлення трэнда, таму можна пазначыць, выглядае як добрая магчымасць. Biomericus сыходны тренд, вельмі танна, тут нічога не зробім, проста далей. Compass Group сыходны тренд, штосьці каля зоны каштоўнасці, але на мой погляд не разумела, што здесь адбываецца, там проста далей. Lloyd Banking Group таксама карэкцыя па MACD, узыходны тренд каля зоны каштоўнасці на абодвух таймфреймах, справаздача окей. Не ведаю, можна пазначыць, але невыразна. Sage Group сыходны тренд у зоне каштоўнасці, таксама пакуль што нічога выразнага не бачна, ідзем далей. Tesco узыходны тренд, танна, чырвоны колер, таксама пакуль што нічога я не бачу, можна далей. Tesco можна выдаліць, я думаю, з агляду, таму што гэтыя слупкі паказваюць, што не так шмат аб'ёму. DSV сыходны тренд, чырвоны колер, танна, добрая справаздача, але пакуль што рана чырвоны колер, ідзем далей. HSBC Holding узыходны тренд, вельмі дорага на тыднёвым, дорага на дзённым і высокая MACD, таму проста далей. Atran Holding узыходны тренд, добрая справаздача, але штосьці падзення на ёй. Магчыма, не такія добрыя прагнозы на будучыню, таму зараз яшчэ дорага на тыднёвым, танна на дзённым, проста далей. Boston Scientific я атрымаю гэту акцыю, і што яна робіць, гэта жудасна. Сыходны тренд, карэкцыя ўжо 50%. І чырвоны колер, таму нічога не робім, проста ідзем далей. Adobe сыходны тренд, ніжэй зоны каштоўнасці на тыднёвым. Сігнальныя лініі MACD перасекліся і крыху вышэй на зоне каштоўнасці на дзённым. Не ведаю, што казаць. Патэрн не яскравы і навогуле мільчаіць, што адбываецца. Adobe не выглядае як штосьці сільнае. Я маю на ўвазе, калі мы чуем у навінах штосьці пра шаі, Nano Banana, OpenAI выкаціў новую мадэль для малюнкаў і гэтак далей, то
Напрыклад, гэта мы маглі бы чуць таксама, што Adobe выкаціў нейкую мадэль для малявання. Але Adobe гэтага не зрабіў і таму недзе пазадзі, таму просто далей. Duolingo, сыходны тренд таксама танна на тыднёвым, окей на дзённым, але і таксама не маю што казаць. Checkpoint Software сыходны тренд. Танна, окей справаздача, але гэтага недастаткова. Пакуль што было першае, другое і ўжо трэцяе дно. Дакупацца я пакуль што не буду, хаця жадаю, таму што ўжо апять карэкцыя каля 50%, гэта заўжды добрая магчымасць, каб дакупіць, калі гэтая кампанія здолець перайсці ў рост. SME Group сыходны тренд, вельмі танна, чырвоны колер, карэкцыя па MACD. Усё окей, але проста тэхнічна, я думаю, людзі закрываюць прыбыткі, таму чакаем пасля карэкцыі. F5, сыходны тренд, вельмі дорага, проста далей. Fox Corporation, каля зоны каштоўнасці штосьці адбываецца, не зразумела што там, проста далей. Fortinet, добрая справаздача, выбух наверх, дорага на абодвух таймфреймах, там просто далей. Sys Limited, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Нельга казаць, што добрая дывергенцыя, але што-то падобнае да яе. Па MACD да, па SMA не. Але можна пазначыць, што выглядае так, што гэты тренд можа на падзенне спыніцца, можна пазначыць. Grab Holding, сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах. Добрая справаздача. Там штосьці падобнае на нейкі ўзровень. Але невыразна, я б казаў. Таму пакуль што далей. T-Mobile, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Здесь амаль што на тыднёвым аглядзе адбываецца дывергенцыя, было бы цікава, каб яна адбылася, але пакуль што рана нічога. Таму далей United Airlines, сыходны тренд, але закрыўся вышэй зоны каштоўнасці. На абодвух таймфреймах крыху дорага, добрая справаздача, таму пакуль што нічога не робім. ViOn Ltd, просто флэт, танна, чырвоны колер, нічога не робім. VF Corporation, узыходны тренд, крыху дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Не бачу ніякага паттерн, там просто далей. Welltower, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таму просто сама далей. RGNX, нейкі флэт пасля карэкцыі па MACD, штосьці ў зоне каштоўнасці, але нічога не адбываецца, там просто далей. Billerud, сыходны тренд, падзенне, адскок, зараз танна, але не повод, каб купляць. Future, сыходны тренд, таксама падзенне, танна, але не повод, каб купляць. MIPS, сыходны тренд, у зоне каштоўнасці, на абодвух амаль што таймфреймах. Таксама не бачу паттерна, просто далей. Quilter PLC. Я думаю, можна таксама выдаліць гэтую акцыю, пакуль што нізкія аб'ёмы. Просто выдалім, але што можна казаць, узыходны тренд, крыху дорага на абодвух. Окей. Betzley таксама можна выдаліць, штосьці здесь адбываецца. Узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, да пабачення. Alstom, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым.
Таксама пакуль нічога не бачна. 3 і груп, сыходны тренд, дорага. Танна, прабачце, танна. Абодвух сама дывергенцыя магла бы быць, але яе няма, там просто далей. Эрсты груп узыходны тренд. Выглядае так, што гэтая карэкцыя амаль што скончылася па MACD. Добрая справаздача. Эрсты груп выглядае так, што можна купляць. У зоне каштоўнасці сильны тренд. І зараз, да, зараз выглядае як няма паттерна, але просто добры тренд. Калі глядзець апошнія годы, добрыя справаздачы, і апошняя справаздача была таксама добрай. І пасля гэтай карэкцыі можна чакаць, што тренд аднавіцца. Пазначу, ёсць над чым паразважаць. Па Моллер сыходны тренд, танная карэкцыя па MACD, нічога не робім. Яшчэ адна акцыя, якую я трымаю. Дрэнная справаздача і глыбокае падзенне. Сыходны тренд, ён таксама нікуды не дзеўся. Таксама ўжо карэкцыя амаль што на 66% ад пікаў. Узроўні нейкія 18 года, што дрэнна, што паказвае, што штосьці адбываецца, але не ў тым напрамку. Зараз проста нічога не робім. Imperial Brands, сыходны тренд, таксама танна, але нічога не робім. Unilever, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Таксама пакуль што нічога не бачна, ідзем далей. M2R, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. M2R выглядае як магчымы камбэк. Што здесь было OSMI ніжэй, чым здесь, і MACD таксама, і гэты ўзровень перабіты. І гэта выглядае як пасля ўжо магчыма гэтая дывергенцыя скончылася і ўжо спроба пайсці назад наверх. Можна таксама пазначыць, цікава. Russia Holding, сыходны тренд пачынаецца, карэкцыя па MACD, танна, але пакуль што я б нічога не рабіў. Аэрапорт Цюрыха, сыходны тренд, танна на абодвух, чырвоны колер пака што далей. Аляска Air Group, сыходны тренд, сіні колер, спроба неяк зачапіцца за ўзровень 40. Але не выразна, там просто далей. Bristol Myers Squibb, узыходны тренд. Зараз закрылась ніжэй зона каштоўнасці, чырвоны колер. Добрая справаздача, але выглядае як карэкцыя па MACD, таму просто нічога не робім. Visa, сыходны тренд, але лінія MACD і сігнальныя лініі перасекліся і ўжо спрабуюцца перайсці ў узыходны тренд. І таму у зоне каштоўнасці на абодвух таймфреймах можна пазначыць, але не ведаю. Для мяне гэтыя візы, MasterCard, штосьці не супер выразна выглядаюць. MasterCard, сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым, але чырвоны колер і паттерна не бачна, там просто далей. Deutsche Bank, сыходны тренд, нягледзячы на добрую справаздачу, яно, хаця здесь не было паттерна на адскок, але у цэлым выглядае так, што пасля гэтай карэкцыі яно дайшло да канала TRTR, што
можна было чакаць, і зараз адскок, зараз яшчэ сыходны тренд. Лінія сігнальнай лініі MACD не перасекліся, таму я б не купляў у адрозненні ад XT Group. Здесь ўсё ж таки выглядае крыху лепей. Потому что не было паттерна нападения, а по нямецкаму банку ён быў. Таму здесь яшчэ можа заставацца гэты сыходны тренд. Таму трэба чакаць, калі яно будзе выше зоны каштоўнасці закроецца, тады можна казаць, што ўсё пазадзі. Але зараз яшчэ не. Хаця добрая справаздача падказвае, што ўсё должно быць добра. Але пакуль што нічога не робім. CH Robinson, узаходны тренд у зоне каштоўнасці на тыднёвым, танна на дзённым, але карэкцыя па MACD можна чакаць, што некалькі тыдняў яшчэ будзе дзесьці ў гэтым напрамку. Clorox Company, сыходны тренд, танна на тыднёвым, чырвоны колер, просто далей. Kinder Morgan. На гэтым тыдні я закрыў гэтую пазіцыю. Даўно гаварыў пра тое, што трэба закрыць, калі яно было недзе здесь, гаварыў, але нічога не рабіў. І вот ужо закрыў недзе каля 32. Гэта не лепшы выпадак. Можна было лепей закрыць недзе тут. Было відавочна пасля гэтых ценей на дзённым графіку, што 34 гэта максімум, але трэба аглядаць. Не заўжды ёсць когнітивны ресурс на гэта, таму закрыў зараз. Зараз выглядае, як ужо сігнальная лінія і лінія MACD перасекліся, там я ўпэўнены, што нейкі час будзе нейкая карэкцыя. Зараз танны, чырвоны колер, таму нічога не робім. Women Technology, узаходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Таксама пакуль што нічога. United Health, узаходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таксама пакуль што нічога. Сервіс Now, сыходны тренд, танна на абодвух. Паттерна не бачна, справаздача разнабаковая. Просто далей Trip.com, сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым, таксама пакуль што паттерн не бачна далей. Teva Pharmaceutical, узаходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым. Добрая справаздача была далей. Tapestry, узаходны тренд, пачынаецца нейкая карэкцыя па MACD, я б казаў, таму што была добрая справаздача, але людзі неяк на гэта не адрэагавалі. Take-Two Interactive, сыходны тренд, але апошняя свежка закрылася выше зоны каштоўнасці, лінія сігнальная і лінія MACD перасекліся, таму можна чакаць, што аднаўляецца гэты тренд. Таксама была здесь дывергенцыя раней крыху. Таксама было б выдатна, калі б мы куплялі каля 200, але спазніліся, нічога з гэтым не зробіш. Veris Analytics, сыходны тренд, танна, чырвоны колер, пакуль што нічога. Verisync, узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама пакуль што нічога не робім. Ebview я купіў. Што адбываецца зараз? Зараз пакуль што окей, таму што сыходны тренд, колер сіні, танна на тыднёвым, танна на дзённым. І што яшчэ? Калі хтосьці жадае купіць, можна глядзець, ці закроецца яно вышэй узроўню 200 і застанецца там ці не. А так можна яшчэ і не купляць. Навогуле Ebview добрая фарм-кампанія, таму я вырашыў купляць яе на гэтай небольшой карэкцыі. Iron Mountain, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таму просто далей. Marathon Petroleum, узыходны тренд, дорага на абодвух, таму далей. Quanta Service таксама дорага, але здесь нейкі пін-бар. Эйфарія, як можна заўважыць, я б чакаў, што будзе нейкая адскок карэкцыя, таму пакуль што без нас. ExxonMobil, ужо пачынаецца карэкцыя па MACD, танна на дзённым, окей на тыднёвым, але колер чырвоны. Orley,
нейкі флет, добрая справаздача была. Зараз крыху танна, але чырвоны колер пакуль што нічога не робім. Walmart узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама пакуль што нічога не робім. Cardinal Health сыходны тренд, танна на абодвух, таксама пакуль што нічога не робім. Southern Company узыходны тренд, але апошняя свечка закрылась ніжэй зоны каштоўнасці, вельмі танна, чырвоны колер пакуль што далей. VV Granger. Выглядае так, што магчыма трэба закрываць на наступным тыдні. Пазначым яе. Вельмі дорага, але рабіць нічога не трэба, акрамя закрыцця. Unum Group узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама пакуль што нічога не раблю, проста трымаю. Diamondback Energy я ўжо закрыў, не трымаю гэтую пазіцыю. Узыходны тренд, я б чакаў карэкцыю па MACD, крыху дорага на тыднёвым, танна на дзённым, пакуль што так. Broadcom узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, проста далей. Global Markets узыходны тренд, вельмі добрая справаздача і выбух яшчэ вышэй. Дорага, я б чакаў карэкцыю, каб купляць, я закрыў некалькі тыдняў, месяц, крыху больш таму. Зараз не маю гэтай пазіцыі і пакуль што не маю магчымасці, каб купляць. MC Kesson сыходны тренд пачынаецца, закрылася апошнія некалькі свечак ніжэй зоны каштоўнасці. Выглядае, як гэтая карэкцыя па MACD можа прайсці яшчэ глыбей, таму проста чакаем. Lilly and Company нейкі флет, карэкцыя па MACD спынілася. Хто ведае, яны робяць The Bound, гэта Ozempic другога пакалення, таму ёсць добрыя перспектывы. Была гэтая дывергенцыя крыху больш, чым тыдзень, што таксама цікава. Зараз у зоне каштоўнасці на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, карэкцыя амаль што скончылася, добрая справаздача, таксама выглядае Lilly and Company як добры прэтэндэнт, як каб штосьці купляць. Nvidia узыходны тренд, дорага на абодвух, ужо нічога не трэба рабіць. Home Aerospace узыходны тренд, вельмі дорага на абодвух, таксама нічога не трэба рабіць. Добрая справаздача. Kroger Company сыходны тренд, некалькі апошніх свечак ніжэй зоны каштоўнасці. Чырвоны колер, нічога не робім. Philip Morris таксама трэба было недзе там закрыць, але зараз яно дзесьці здесь. Крыху дорага ўжо на абодвух таймфреймах, узыходны тренд аднаўляецца, проста трымаем. General Electric Aerospace пачынаецца сыходны тренд, танна на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Была добрая справаздача, што можна казаць, што карэкцыя па MACD амаль што скончылася, таму гэты ўзровень, які з верасня мінулага года, ён застаецца. Навогуле добрая магчымасць, каб купляць. Arista Network узыходны тренд, але падзенне на справаздачу чамусьці. Чырвоны колер забараняе купляць, там проста далей. Progressive Corporation сыходны тренд, танна на абодвух, чырвоны колер пакуль што нічога не робім. Абарончая вытворчасць падае. Rheinmetall танна вельмі, таму нічога не робім. Дрэнная справаздача. Ідзем далей. Republic Service сыходны тренд, танна, чырвоны колер, нічога не робім, ідзем далей. Autozone сыходны тренд, танна, чырвоны колер, проста далей. Northrop Grumman Corporation сыходны тренд, танна. Таксама нічога не зробіш. Мюнхенская страхоўка таксама нейкі флет, карэкцыя, штосьці адбываецца, чырвоны колер проста далей. І он таксама пачынаецца карэкцыя, сыходны тренд, таму чырвоны колер проста далей. Heidelberg Materials сыходны тренд, танна,
М, Паттерна не бачна там пака што, таксама нічога не робім. Нямецкі тэлеком сыходны тренд пачаўся, але бачна нейкія пін-бары. Бачна, што лінія MACD ўжо перасеклась з лініі сігнальнай на дзённым графіку, але колер чырвоны гэта гаворыць, што яшчэ рана, але гэтыя пін-бары гавораць, што можа быць магчымасць, каб перазайсці на Energy. Карэкцыя па MACD, флэт, танна, нічога не робім. Oracle перасячэнне MACD на тыднёвым і сігнальнай лініі, і пачынаецца рост. Я не ведаю, якая там дача была аж у сакавіку. Зараз дорага, нічога не робім. Curdosity Education узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах. Пакуль што таксама нічога не робім, ідзем далей. Нямецкая біржа я таксама закрыў на гэтым тыдні. Я думаю, таму што ўжо відавочна, што яно падае, і пасля дывіденднай адсечкі менавіта яно будзе падаць яшчэ далей. Хаця справаздача была добрая. Таксама чакаем, нічога пакуль што не робім. І Related Sciences узыходны тренд, але апошнія свечкі таксама ніжэй зоны каштоўнасці, добрая справаздача, але бачна ўсе гэтыя апошнія акцыі у нейкам аднолькавым стане, карэкцыя па MACD, і яны крыху падаюць. На гэтым я сканчваю свой агляд. Было цікава знайсці некалькі магчымасцей. Тот же Erste Group Sparkasse, или Volkswagen, или Hermes, или Sony. Штосьці было знойдзена. Да, тыдзень паказвае, што яшчэ штосьці будзе адбывацца цікавае для мяне, што я адзначу для сябе, што дывергенцыя по нафце адбываецца, і гэта можа быць галоўны пералом на наступны тыдзень. Усё, усім добрага надвор'я, добрага настрою і да новых